Привет, Аня. Меня зовут Ксения Штыленкова, и сегодня я завершаю читать свой роман «Губернский детектив. Справа об кровавых дукатах». Раздел 12. От счастья и нечаканности панна Прокшина вот на короткий час крыху сомлела, или быцем красуня у дитячей касты хутка опритомнила, коли Андрей Викентьевич, присевший на кукишки побоч, узялся целовать ей избалелые в усны. Правда, от гэтага дзявіцы трошечки было балюча, бо губа ей на удару опухла, а кроў яшчэ не паспела запячыся. Зауважыўшы, як яна злёгку моршчыцца, Подгорский тихо засмеялся, стал целовать девице лоб и гладить волосы, приговорвуючи. «Живая, живая!» «Як ты меня знайшоў?» — кволо спытала она. «Да это не важно!» — отдано усмехнулся Подгорский. «Что мне гэты Менск для тебя перевернуть?» И он узялся разбутывать вороки, а панна Прокшина тихо плакала. «Ну что ж ты, моя хорошая, перестань!» Андрей Викентьевич уже выслабанил ее руки и, скинувши с плячей фрок, захутывал у его девицу. «Ну все скончилось!» Узявши яе аблічча ў далоні, ён правёў па ім адзінцамі, каб сцерці слязінкі. А Яўгенія Канстанціновна зарумзала яшчэ горш, абхапіўшы Падгорскаму шыю і прыціскаючыся мокрым тварам да яго шчаціністай шчакі. І сапраўды, дзе ж яму было пагаліцца, калі ён шукаў яе па губернскім горадзе? Не, ўсё ж такі калючы. Панна Прокшина адхінула галаву, каб зірнуць на яго. Але ж які гожы і як яна яго кахае, а ўжо як ён яе. Дзявіцы падалося, што яна лунае панад зямлёй. Андрей Викентьевич схапил ее на руки и понес прэч заточения. Их чакал Миро, який гэтым разом был сама чароўнасць. Шчыры буйные белые зубы нервово крутил в руках свой фасонистый цилиндр. Видать, жадал сподобаться пани Прокшиной, хотя выглядал ён усё роўна страшновато, сапраўдны мядзведь. Яны вышли на улицу. Здаецца, была раніца. Солнце было схаванное за облоками, и от зямчужнага святла Евгении Константиновне, якая немаведома кольки сядела у прытемку, пачало разаць вочы. И она зажмурилась и сховала твар, носом торкнувшийся Подгорскому у духмяную шию, а ён, видать, славячы небёсы, и яшчэ раз голосно обвястил. Живая. Замест отказу заплескали по лужинах. Видать, прошел ночи дождь, спешные кроки. Да их одзьмухваючыся нехто подбег. Андрей Викентьевич, дороженьки, ну что ж вы не дочакаліся? Дамаўляліся, дамаўляліся, а вы наперед побегли. Панна Прокшина, напружваючы вочы, повернула голову на упеканне. Игнат Андреевич, разгубилась яна, як вы тут? «Что это значит, як?» – обурился павятовый справник. «Натримал телеграмму от татухны вашего Евгения Константиновна и одразу у Менск ночным техником. Як же мы только допустили такое? Злочинство межгубернского масштабу. Вы сами як же? Целые?» Переконавшись, что все с девицей добро, Снопин кинулся разом с помогатыми унутр, а Андрей Викентьевич, не отпускаючи панну Прокшину, накировался далей. До коляски, у якую уже ускочил цыган. А тут явился и татухна. Правда, яго дзіўным чынам акружлялі некалькі малойчыкаў, якія мелі не менш зверачы выгляд, чым красун Міро. Было падобна да таго, што яны ці то ахоўвалі Канстанціна Мікалаевіча, ці то не пушчалі яго ўварвацца ў самы вір падзеяў. «Джинні!» – голас татухны зрываўся. «Дзяўчынка моя, даруй!» «Ты за што ж, дзялі?» Яўгенія Канстанціновна выпрастала адну руку, каб абняць яго. «Не ўсіраглі!» – сутаргава ўздыхнуў пан Пракшын. Ён хацеў бы ўзяць дачку, але Андрэй Вікенцевіч трымаў дзявіцу моцна і дзяліцца выратаванай паннай ні з кім не збіраўся. Але Канстанцін Мікалаевіч супраць не быў, толькі радасна заўсміхаўся і пачаў чамусьці адварочвацца ад іх, шморгаючы носам. «Едземся тады хутчэй дамоў. Бэйці з Канстанцыяй Тэафіліўнай, пэўна, ўжо страцілі розум у чаканні», – прапанаваў татухна. І бамбізы павялі яго да экіпажа Прокшиных. «Што гэта за людзі?» – праводзячы іх позіркам, спытала Яўгенія Канстанціновна ў Падгорскага, які лёгка ўздымаўся ў каляску. «Нешта кшталту маёй аховы», – цьмяна адказаў Андрэй Вікентьевіч, уладкоўваючыся з дзявіцай на руках зручней. «Не мог жа я дазволіць, каб Канстанцін Мікалаевіч сабой рызыкаваў?» «Няўжо ж ён трымае гайдукоў? Па выглядзе галаварэзы. Ды толькі чаму яны вартавалі татухну, а не дапамагалі свайму пану вызваляць яе ад бандытаў? Здаецца, ён там быў за адным сваім фурманам». «А сам што ж, ці не рызыкаваў?» – спытала панна Прокшина. «А мы з Міро ўдвух нічога не баімся», – запэўніў дзявіцу Падгорскі і зноўку прылаўчыўся пацалаваць яе без саромнік. «Ну, няхай. І губа ўжо, здаецца, амаль не баліць». Але ж іх перарваў Снопін. «Андрэй Вікентьевіч», – зноўку загаманіў ён. «Ніводнага сведкі не пакінулі. Як же так можна? Усе забітыя валяюцца. Выбачаюся, Яўгенія Канстанціновна». Панна Прокшина ўтаропілася ў павятовага спраўніка. А яна і не заўважыла ніякіх трупаў. Да і то ей не дзіўна, бо глядзела яна адно на свайго чароўнага збавіцеля. Для таго ж ліхадзеяў ёй не шкада. Не з'явіўся пан Андрэй Вікентьевіч хутчэй, дык, мабыць, і ад яе б нічога ўжо не засталося. Таму няма чаго Снопіну наракаць. Хаця і трошкі прыкра, што не атрымалася ўзяць банду жыўцом. Застаўся ж у іх нейкі завадатар. Да гэта зараз цалкам не важна. «Прабачце», – пакорліва апусціў вочы Падгорскі.
Я думаў толькі пра выратаванне панны Пракшыной. Ну навошта ж такі афіцыёз? Дзявіцы больш падабалася, калі ён называў яе па імені, тым больш што цяпер для гэтага былі ўсе падставы, а прозвішча яна ўжо неўзабаве зменіць. Вось не кідаліся па адзін, дык мы б даведаліся, што ў іх да чаго. Надосталь дакарыў Андрэя Вікенцевіча павятовы спраўнік. Дзяржаўнага ж узроўню справа. Падробка грошай вам не хіханькі. Давядзецца мне ехаць у Вільню, а то глядзіць і ў саму сталіцу. Ну ды ходзі. Пайду агляджуся на месцы злачынства яшчэ разок. Мо і заўважу, які доказ. На хаду аддаючы каманды памагатым, Снопін знік, а Міро, зухавата павярнуўшыся на козлах, на дзіва мілагучна спытаў. Што ж, Тадзюня, есьма? Есьма, весела пахадзіўся Падгорскі і прыціснуў да сябе Яўгенію Канстантінаўну шчыльней. Дзявіца пырскнула. Што ж гэта фурман кліча цябе так пяшчотна? А Міро і нейкі не фурман, пасур'ёзніў Андрэй Вікенцевіч. Ён мне сябар, дарадчык і галоўны нянька. У знак згоды цыган ухвальна кіўнуў і нават не засаромеўся па-змоўшчыцку падміргнуць панні Пракшыной. «Ды гэта як?» – здзівілася яна. «А вось так. Яго ў нашай вёсцы ледзь не забілі», – сказаў Падгорскі. «Ён быў яшчэ зусім хлопчык. Прыйшоў галодны, дагаротны, ну, у некага і сцягнуў якую булку, яек, малака. Вясковыя мужыкі сабраліся і давай яго пугамі сячы. Адтуль у яго і шнар застаўся». А тут я па наваколіцы швэндаўся, сумаваў, і як пабачыў такую несправядлівасць, на правах паніча ўступіўся. Забраў Міро ў маёнтак, сказаў дзеду, што не пацярплю такіх бясчынстваў, і што будзем я цяпер гэтая цыганя за лепшага сябра. Ну, дзед пасмяяўся, пажурыў, дазволіў. Вось з той пары мы заўжды разам. Ага, ды толькі не сказаў ён, што не проста ўступіўся, а закрыў мяне сабой ад мужыкоў. І яму таксама паспела трошкі перапасці. Нават мае такі шнар. «Ды толькі ў больш цікавым месцы», – рагатнуў Міро. «Ну што ж ты такое кажаш пры панне?» – абурыўся Андрэй Вікенцевіч і заспяшаўся скіраваць гутарку ў іншае рэчышча. «А гэта ж, дарэчы, наш Міро высачыў таго вяртлявага з рваціннем. Праўда, мы прыйшлі раней, каб нехта на некаторы час не згубіў ліхадзея ў падваротніцах». Цыган паказаў надзьмуўся і паківаў галавой, прызнаючы правіннасць, а Яўгенія Канстантінаўна спытала. «А як жа вы ўвогуле даведаліся, што мяне выкралі?» «Ды тое быў цэлы раман. Апішы калі-небудзь гэта ў сваіх пісьменствах», – папрасіў Падгорскі, лагодна жмурачы рысіныя вочы. Яны якраз пераехалі раку, на вуліцах не было пакуль ні душы, і тут пачаў аддавацца з розных бакоў ранішняга Менска царкоўны перазвон. І так узвесялілася сэрца панны Пракшыной, што сама яна дзівілася, бо раней ніколі не адчувала столькі радасці ў гэтых перагудах. Дзявіцы ўжо падавалася, быццам не да ютра не склікаюць званы, а бомкаюць у іхні гонар – яе і годнага Падгорскага. Раптам дзявіца страпянулася. Яна дагэтуль не пацікавілася, как колькі сядзела ў палоне. «Сёння субота», – паведаміў ёй Андрэй Вікенцевіч. «19 верасня». «Ну вось, ізноў субота, ізноў чакай якой прыкрасці». Але ж званы перекрікаліся так хораша, што панна Пракшына ведала. Больш нічога кепскага ў яе жыцці не надарыцца, бо поруч ён, і едуць яны разам да ейных бацькоў, якія не пашкадуюць блаславення. І нават не важна, што пахмурнае і нізяе сонца, бо ёй дастаткова ягоных іскрыстых вачэй, якія будуць асвятляць увесь будучы шлях Яўгеніі Канстанціноўны. Яна запусіла пальцы ў ягоны выгарэлы чуб і не магла нацешыцца свайму збавіцелю. А Андрэй Вікенцевіч муркатаў, апавядаючы гісторыю вызвалення дзявіцы. Здаецца, Міро нават пусціў каляску павольні, каб Падгорскі паспеў падзяліцца ўсімі дэталямі. Даведалася панна Пракшына, што каля кандытарскай яны з Андрэем Вікенцевічам размінуліся літаральна ў некалькі хвілін, бо калі ён прыкаціў з Міро да Венгржэцкага, то ўбачыў, як каля парога дрыжыць спалоханы Тэдзі. Пазнаў жа ён прыгажуна па адметным шаліку, ды ў каго яшчэ ў Менску ёсць такі мілы пес. Яўгенія Канстантінаўна жаласна завохкала пры гэтых словах, нават цыган застрэў спачувальны, наколькі гэта было яму даступна міну. Але ж Падгорскі заліваўся салаўём далей. «Я падманіў дурылку, добра, што ён яшчэ да мяне пайшоў, а не кінуўся кудысьці ў бок. Ды вось кажу яму, дзе ж твая гаспадыня, Тэдзі? А ён скуголіць, жаліцца, ну, думаю, ясна, але згубіўся, небарака. Схапіў яго пад паху, завітаў да Вянгржэцкага, каб узяць тваіх улюбёных эклераў». Тут панна Пракшына нямала засмуцілася, бо прыгадала нядаўна не казус, звязаны з гэтымі пірожанамі, але ж, зазірнуўшы яму ў твар, дзявіца пераканалася, што дарагі Андрэй Вікенцевіч, здаецца, ўжо на ўсё забыўся і ніякай крыўды на яе не трымае. Вось і добра. Сапраўды, шэклеры такая дробязь у параўнанні з сілаю іхніх feelings. То бок пачуцця. Далей ён расказаў пра то, як прыйшоў да іх у госці. Памятаючы, што бабуля панны Пракшыной давала ласкавае дазваленне рабіць візіты і без папярэджванняў. Але ж варта яму было зайсці ў вітальню разам з Тэдзі, як стала ясна, што гадаванец сядзеў перад кандытарскай адзін не праз уласнае свавольства.
Пакінуўшы шчанюка дома, Падгорскі разам з Міро выйшлі ўсе бліжэйшыя кварталы. А раптам дзявіца ўсё ж ходзіць па вуліцах ды шукае свайго сабачку. Але безвынікова. Бацькі тым часам паслалі прыслугу да суседак, каб даведацца, ці не завітала часам Яўгенія Канстанціноўна да каго. Але ж таксама не. Адзіная паненка, якая жыве непадалёк, ды толькі Андрэй Вікенцівіч не запомніў яе імя, сказала, што нядаўна сама заходзіла да Прыкшыных, а потым спяшалася кудысьці без сяброўкі. Калі ж не ведала ўжо сям'я, што і думаць, пакаёўка ў апошняй ступені agitation унесла нейкі пакунак, змесціва якога пацвердзіла горшыя асцярогі. Панну Прыкшыну ўзялі ў палон. І тут Андрэй Вікенцівіч разам з Канстанцінам Мікалаевічам вырашылі, што дзейнічаць патрэбна рашуча ды трапна. Татухна звязаўся са Снопіным, а пакуль той толькі паспеў даць зваротную тэлеграму, Андрэй Вікенцівіч узяў на сябе пільнаванне бандытаў. Вядома ж, сваёй дапамогай Міро, удакладніў ён, калі цыган пачаў недвухсэнсоўна хмыкаць. Калі ж павятовы спраўнік прыехаў у Менск, Андрэю Вікенцівічу ўжо было вядома, дзе ліхадзеі схавалі яго Яўгенію і меў на мэце выступаць у той жа час. Але Снопін яго стрымаў, запэўніўшы, што трэба ўзгадніць агульны план іх дзеянняў, колькі дакладна чалавек у бандзе, невядома, а да таго ж трэба даверыцца прафесіяналам. Ды толькі Падгорскі нічога слухаць не хацеў. Уявіў ён, як уварвецца ў закінутую майстэрню з дзясятак бязглузных паліцыянтаў, распачнуць яшчэ няздатную пальбу і, не дай Боже, зачэпіць рыкашэтам панну Прыкшыну. Вось і загадаў ён сваім ахоўнікам вартаваць Канстанціна Мікалаевіча, бо той таксама чакаць арганізаванага наступу не жадаў і кідаўся адбіць дачку ўласнымі сіламі. Аднак ж Андрэй Вікенцівіч з усёй павагай да татухнага спрыту і добрай формы усё ж пераканаў пана Прыкшына, што ім з Міро будзе значна прасцей дзейнічаць удвух, бо яны ў тым добра спрактыкаваны і ўжо маюць план, як паводзіцца з бандытамі. Вось так яны і захапілі майстэрню файна, абяззброілі бандытаў, як гэта ўжо атрымлівалася ў прапанаваных умовах, ды нарэшце знайшлі чароўную даму. За расповедам Яўгенія Канстанціноўна не заўважыла, што яны звочылі на Петрапаўлаўскую. Татухна іх апярэдзіў, цяпер чакаў каля параднага. Відаць, не мог увайсці спакойна ў дом, пакуль не вернецца туды ягоная дачка. А пані Прыкшына стала крыху шкада, што іхняя паездка скончылася. Хацелася ёй, каб дарога доўжылася і не пераставаў гучаць над яе вухам голас Падгорскага. Але ж на вуліцы было халаднавата, і дзявіца зноўку пачала паперхваць. Ты трэба ж заспакоіць матухну з бабуляй. Яна хацела была ўжо ісці сама, але ж Андрэй Вікенцівіч і тут яе не адпусціў, нават цераз парог унёс, быццам нявесту. Тут уся сям'я заклапацілася, пачалася спрэчка, ці ўсадзіць Яўгенію Канстанціноўну ў фатэль альбо пакласці на канапу, нават Тэдзі прыбег ды весела падбрэхваў. Дзявіца запярэчыла, сказаўшы, што насядзелася ў няволі і ўвогуле жадае стаць на ногі, але слухаць яе ніхто не хацеў. Пагадзіліся ў выніку на першым, нападтыкалі з усіх бакоў пледаў, пасадзілі на рукі гадаванца і паслалі па доктара. Стамлёная страхам і непакоем, з чорнымі вачыма, матухна схілілася над дачкой, закрыўшы ад усіх, і прыціснулася вуснамі да патыліцы Яўгеніі Канстанціноўны, ціха ўсхліпваючы. «Мама, са мной ўсё добра!» Паставіўшы Тэдзі на падлогу, дзявіца ўсё ж такі ўзнялася, каб абняць Лізавету Яўгенаўну, а потым паскардзілася. «Вось бачыш, толькі па твары двойчы выцялі і ўсё!» Матухна замітусілася, клікаючы агапцы, каб тая прынесла ёды вату, але бабуля прыгудзела. «Ды вы лепей накарміце яе як след. Дзяўчо ж не ела ледзь не суткі. Хадзімце хутчэй снедаць». «Калі ласка, пачакайце», — уклініўся ўзбуджаны Падгорскі. «Я мушу абвесціць адну рэч». Усе павярнуліся да яго. Андрэй Вікенцівіч стаяў пасярэдзіне гасцёўні і глядзеў праз увесь пакой на панну Прыкшыну. «Насамрэч, я не люблю задоўгія прамовы, і мне падаецца, што ты таксама», — звярнуўся ён да яе. «Я заўжды лічыў, што дзеянні каштуюць больш за словы, і спадзяюся, што табе цяпер зразумела, што ты для мяне значыш, Яўгенія. Таму я хачу прасіць тваёй рукі». Здаецца, ў гасцёўні ўсе перасталі дыхаць. Усхваляваная панна Прыкшына трошкі пахіснулася. Усё ж адбілася на самаадчуванні бяссонная ноч і нерваванне. Але ж Андрэй Вікенцівіч паскочыў да яе і ўтрымаў на нагах. Схапіўшыся за яго, дзявіца страсянула галавой і хацела была ўзняць на яго поўнае каханне вочы, але ж заўважыла на рукаве ягонага фроку, у якім так пакуль і заставалася, дзве чырвоныя плямкі. «Ты паранены!» – устрывожылася Яўгенія Канстанціноўна, дакрануўшыся да яго прадплечча. «Гэта не мая кроў!» – адгукнуўся Андрэй Вікенцівіч. «Напэўна, некага з бандытаў». «А што ж, дарэчы, з бандытамі?» – спытаў раптам татухна. Ігнат Андрэевіч наракаў, што мы з Міро ўсіх перабілі, усміхнуўся Падгорскі і пераказаў свой кароткі дыялог з павятовым спраўнікам. «Як жа вы так сабой не пабаяліся рызыкаваць?»
у захаплення промовіў Константин Миколаевич. Яны ж і забіць вас маглі. Да чаго мне было іх баяцца, здзівіўся Зух. Я ж ведаў, што іх трое. Ведаў? Панна Прыкшына прысела назад у фатэль, не адрываючы позірку ад чырвані, якая так непрыемна вылучалася на светлай тканіне, даводзячы да ўсведамлення дзявіцы гвалтоўнае сканчэнне чалавечага быцця. Зусім як тая лапіна ў флігелі, якая засталася ад нябожчыка. Але адкуль ён ведаў? Дык колькі ж можна пра гэтых ліхадзеяў, не вытрымала пані Канстанцыя, быццам няма іншай нагоды для размовы. І сапраўды, спахапіўся татухна. Агапка, нясі шампанскае, учынім святочны сняданак. Абавязкова трэба адзначыць такую шчаслівую развязку справы, праўда, Джыні? Але яна маўчала. Андрэй Вікенцевіч заклапочана ўскінуў бровы, зноўку павярнуўшыся да панны Прыкшыной. Яна пакуль не разумее, што адбываецца, шапнула бабуля. Што ж мы насамрэч усе накінуліся, засмеяўся Падгорскі. Маёй нявесце зараз патрэбны спакой. Агапка, якая радавалася так быццам бы гэта ёй толькі што зрабілі прапанову, абнесла ўсіх фужэрамі. У гасцёўні раптам стала тлумна. Андрэй Вікенцевіч бліскуча жартаваў і ў момант, калі ўсе ўжо зазбіраліся да сняданку, прамовіў: «З крыўдзіцелямі мы разабраліся, але што ўрэшце з залацішкам?» Яўгенія Канстанціновна ажно здрыганулася. «Залацішка». Здаецца, гэтак жа казаў злы рабаціністы хлопец. У яе галаве ўсё перавярнулася. «Хадзем?» Падгорскі працягнуў дзявіцы руку. Пана Прыкшына ўзнялася. «Дазвольце ж», – суха сказала яна. «Пакуль я не давала сваёй згоды». «Женюшка, што ты такое кажаш?» – узяла яе за плечы матухна. Яўгенія Канстанціновна вырвалася з-пад яе рук і працягнула. «Я разумею, што ўсе вы чакалі ад мяне зусім іншых слоў, але ж прашу выслухаць. Гэты чалавек, — паказала яна на Падгорскага, — зусім не тое, чым хоча ён сябе паказаць. І гэтая бязвінная цікаўнасць да файнавага золата насамрэч з'яўляецца яго сапраўднай мэтай. Ці ж не так, шаноўны Андрэй Вікенцевіч?» Усмешка сцерлася з яго аблічча, а ў вачах зазіхацелі небяспечныя вугалькі. «Пакуль я была ў палоне, я чула размовы бандытаў», — тым часам працягвала Яўгенія Канстанціновна. «Яны казалі пра нейкага завадатара, якога яны надта баяліся і які забараніў ім чапаць мяне, за што выказваю яму цяпер падзяку». Яна схіліла галаву, а Падгорскі спытаў: «Што ж, яны табе маё імя назвалі?» «Ані», – пакруціла галава дзявіца. «Аднак ліхадзеі даволі дакладна апісалі і вашыя прыкметы, і ваш характар, і нават пра намер жаніцца згадалі. Спачатку я нават падумаць не магла, што ўсё гэта датычыцца вас, але цяпер мне стала зразумела, пра каго яны казалі. Да таго ж зусім не дзіўна, што вы забілі ўсіх траіх. Вядома ж, навошта пакідаць сведак, якія вас здолеюць выкрыць?» «Яўгенія, спыніся», – выбухнула пані Канстанцыя. «Чакайце, мадам», – абарвала яе дзявіца. «І гэта яшчэ не ўсё. Кожны раз, калі мы сустракаліся з панам Падгорскім, ён выказваў занадты інтарэс да таго, як рухаецца справа з золатам. І ў Вельках, вы разумееце, Андрэй Вікенцевіч, што я зараз маю на ўвазе, і ў Менску падчас нашага шпасыру. Увесь гэты час вас цікавіла зусім не я, а выключна золата. Але ж хітрасць вашага апошняга ходу з прапановай я паспела ацаніць. Шчаравалі, прызнаю. Толькі выдала вас ваша сквапнасць». Яна зірнула яму наўпрост у вочы. «Ну, запатрабавала панна Прыкшына. Прызнайцеся, што гэта ўсё вашых рук справа». Андрэй Вікенцевіч спрэс пакрыўся чырванню, нават на лбе запунсавела ліхаманкавая палоска. Ён пастаяў некалькі імгненняў моўчкі, а потым ціха сказаў: «Дура!» Паставіўшы фужэр на столік, ён рушыў прэч. Яўгенія Канстанціновна заплюшчыла вочы, чакаючы, што грымнуць зараз за ім дзверы, але ж як сціхлі крокі Падгорскага, у іхнім доме запанавала нязносная цішыня. Аднак неўзабаве пачулі яны, як нехта ўварваўся ў вітальню. Тэдзі кінуўся з брэхам праганяць захопніка, а гэта аказаўся Снопін. «Ох, паляціць мая шапка!» – загаласіў ён. «Адпусціў, сам жа адпусціў!» Нават не атрымаўшы запрашэння прысесці, павятовы спраўнік паваліўся на канапу, абхапіўшы галаву. Акрамя буркатуна Тэдзі ўсе маўчалі, нават не гледзячы на Ігната Андрэевіча. Той адняў рукі, ды ўсё роўна пачаў тлумачыць. Схаваўся адзін галубчык. Целам сябрука прыкрыўся і ляжыць, стаіўшыся. «Мы іх разнялі, глядзім, а ён жывенькі, вочы вылупіў, крычыць. Ва ўсім прызнаюся, толькі не забівайце. Ну мы яго давай хутчэй расспрошваць, як прыдумалі замест дзевіцы грошу патрабаваць, адкуль што. А ён як на духу і распавёў пра золата, і пра Штейна». «Ігнат Андрэевіч, ты нешта загаворвацца пачаў», – глуха адказаў татухна. «Напэўна, хацеў ты сказаць пра файна». «У тым жа ўвесь і смак, даражэнькі ты мой Канстанцін Мікалаевіч», – раскінуў рукі Снопін. «Пра Штейна, пра яго нягодніка».
Зачмурыў ён нас з табою. Да забойства ў флігелі ён не спрачыняўся, гэта праўда. Аднак што ж мне распавёў той ліхадзей? Ты думаеш, у Петербургу ён толькі механіцы вучыўся? Ніяк не. Мелася ў яго яшчэ адна навука. Дазнаўся аднекуль, як тыя галандскія дукаты падраблялі. Толькі файн золата яму аддаў, дык займеў наш Людвік Восіпавіч план горшы за бацькаў. Пераплавіў тыя манеты, што засталіся, і што ж ты думаеш? Сабраў старых файнавых памагатых, ды нарабілі яны гэтых дукатаў. І здагадайся цяпер, дзе яны гэта рабілі. Маўчыш? А вось што я табе адкажу. На лесапілцы на тваёй яны гэта рабілі. У выходныя дні грашылі на пакацістую. А ты яму давяраў, слова ён табе даваў. Ды слова ягонае гэта цьху. Ён нас з табой з'есць не задавіцца. Залатыя дукаты. Ды там золата гэтага згулькін. Павятовы спраўнік зірнуў з-пад ілба на прысутных дам і толькі махнуў рукой, гаротна ўздыхнуўшы. Ай, пазалачоныя яны. І нявеста гэтая строіла бязвіннасць. Ды яны ж з ім адзін другога не перацягне. На станцыі гляджу, адкуль яна такі файненькі сакваяжык цягне. Вось зараз з кемю, гэта ж Штейн да яе тады прыехаў сваю долю хаваць. Хлусы. Адзін на другім сядзіць і трэцім паганяе. Толькі вось мы з табой, Канстанцін Мікалаевіч, у дурнях засталіся. Снопін прыкрыў вочы рукою. Вы сказалі на станцыі? Спытала Лізавета Яўгенаўна. Так, ледзь не плачучы, адказаў павятовы спраўнік. Учора днём выпусцілі вашага інжынера, ды я іх з шынкароўнай сам асабіста давёз да станцыі, да пасадзіў на цягнік. Думаў, яны ў Вільні жаніцца едуць, ды што там? Сказаў памагаты яго, што збіраўся Штейна ажно да Галандыі, быццам нехта ў яго там ёсць, нейкі супольнік, не ведаю. Ну і гэтую з сабой, вядома ж, прыхапіў. У гасцёўні зноў усе сціхлі, ды толькі татухна перарваў маўчанне. Падышоўшы да дачкі, ён паляпаў яе па плячы і сказаў: «Эх, Евгенія Константиновна, насамрэч, дура». Бабуля з цяжкім енкам звалілася ў непрытомнасці побач са Снопіным, але ж на шчасце з'явіўся ў іхній гасцёўні, нарэшце, доктар. Канец. З рецензії на роман Евгенії Прикшиної «Дукати з кривавим адлівом», опубликована у «Отечественних записках» за 1876 год. У заходніх губерні ехаць страшна. Мяркуючы па маляўнічых апісаннях правінцыйных наваяўленых пісьменніц, у кожнай вёсцы чакаюць наіўнага наведніка пачварныя бандыты. У гарадках паболей абавязкова сустрэнецца парачка злосных габрэяў-штукароў, ну а ўжо ў самім Мінску спакойнае жыццё можна не іначай, як толькі сніць. Цэнтральная сцэна з сабачкам, які і знаходзіць заяўленыя ў назве дукаты, вядома ж цешыць сваёй вынаходлівасцю. Але ж хацелася, каб было ў апісаннях больш рэалістычнасці. На жаль, у дадзеным выпадку такога сказаць нельга. А ўжо чаго варты саладжавы фінал? Увогуле, такіх драўляна-станоўчых галоўных герояў, здаецца, сусветная літаратура яшчэ не ведала. Увесь тэкст, прасякнуты за дужым рамантызмам, ад кожнага радка, так і патыхае шылерам. Прысуд адзін. Вядома ж, у замежжы з'явілася нарэшце некалькі жаночых імёнаў, што ўзбагацілі прыгожае пісьменства. Аднак мы ўсё яшчэ мусім чакаць, калі і нашыя паненкі дасягнуць гэтакага ж узроўню. А шлях да таго вядомы. Трэба, прынамсі, калі і не мець уласны досвед, але ж хаця б добра ўяўляць, пра што вы, пані, пішаце. Уважлівы чытач. Паміж старонак журналу «Панны Прикшиной» кладзена. 20 верасня, Менск. Літасці гаспадар Канстанцін Мікалаевіч. Выбачэнні вашыя з усёй шчырасцю прымаю, але ж мушу адзначыць, што ніякай крыўды на вас не трымаю і трымаць не магу, а таксама не магу сабе дазволіць і наваціць хаця б у чымсьці панну Прикшину праз зразумелы вам збег акалічнасцяў. Вядома ж, разумення справы гонару па-за межамі ўражлівай натуры, ўласцівы маладым жанчынам, але ж каб я быў чалавекам цалкам чужым і меркаваў з выключна халоднай галавой, я б ніколі і думаць не смеў бы, што меўся ў яе на мэце намер мяне пакрыўдзіць. Але што я не буду, сэрцу майму балюча. Збіраюся ад заўтра пакінуць Менск, выпраўляюся ў Вільню, а далей хутчэй за ўсё рушу на неазначаны тэрмін у Еўропу. Трэба паправіць некаторыя справы, якія за апошнім часам заставаліся без належнага дагляду. Са шчырымі зычэннямі добрага здароўя, а таксама і шчасця, і поспеху ва ўсіх намаганнях. Застаюся ваш, Андрэй Тадэвіч, Банавентура, Завіша Падгорскі. Пасля ўкладзенага ліста на наступнай старонцы маецца прыклеенная выразка з веленскага весніка, якая абведзена фігурнай рамкай. Дададзеныя тры сэрцайкі. Падзенне нораваў у Вільні. 26 верасня, субота.
На улице Вялікай пасля абедні паліцыі быў затрыманы адзін з самых бліскучых прадстаўнікоў маладога пакалення мясцовай шляхты, удачлівы прадпрымальнік і, што заканамерна, найзайздроснейшы жаніх – А.З.П. Паведамляюць жахлівае, быццам бы хадзіў пан З.П. у тлумнай кампаніі цыган у надта нецвярозым стане і цягаў за сабою жывога мядзведзя, пужаў абывацеляў. У адказ на такое прыкрае здарэнне, што сведчыць аб суцэльнай разбэшчанасці і непавагі да грамадства, хочацца задацца пытаннем, куды толькі каціцца свет, ды што мы можам у гэтых абставінах зрабіць. Цяпер дакладна ўсё. Цяпер да новых гісторый, да новых тэкстаў. І, магчыма, сярод іх калі-небудзь будзе і справа другая губернскага дэтэктыва. Пакуль усё. Пока-пока.